Фае кінатэатра ператварылася ў элегантную залу, напоўненую прыгожай музыкай, грацыяй танцаў і самымі шчырымі эмоцыямі. Праграма не абмежавалася толькі выступленнямі. Арганізатары змаглі наладзіць онлайн-сувязь з Мінскам і іншымі рэгіёнамі Беларусі. Гэтае рашэнне дазволіла аб'яднаць у адным парыве людзей з самых розных куткоў краіны. Галоўнай мэтай балю было не проста падарыць усім прысутным яркае свята. За прыгожымі ўборамі і музыкай хавалася куды важнейшая місія. Дапамога тым, хто асабліва мае патрэбу ў падтрымцы і ўвазе. У рамках акцыі «Васількі дабра» актывісткі БСЖ вырабілі унікальныя брошкі, якія сталі лотамі вечара. Усе сродкі, сабраныя падчас мерапрыемства, былі накіраваныя на падтрымку маладых людзей з інваліднасцю. Баль прайшоў ва ўсіх рэгіёнах Беларусі, аб'яднаўшы тысячы маладых людзей пад эгідай дабра і стварэння. Моладзь сабралася, каб пагутарыць, патанцаваць і завесці новыя знаёмствы.